гадоў не бачыў падобнай карціны. Не адзін і не 10, а цэлы эшелон трактароў з назвай «Беларус» прыбылі на першы перон. Гэта своеасаблівая дапамога ў адраджэнні сельскай гаспадаркі Малдовы. На сённяшні дзень ва ўсёй краіне працуе толькі адна машына-трактарная станцыя. Беларуская тэхніка складзе парк яшчэ 3. Мы планируем, в принципе, открыть 10 подобных станций. И я думаю, что это замечательное начало для сельского хозяйства. Я рад, что техника прибыла вовремя. Весна, очень много работы. Кіраўнік Малдовы азначыў, што ўзаемаадносіны з Беларусіяй развіваюцца актыўна і ў прагматычным рэчышчы. Штогадова рост тавараабароту складае 25-30%. Это умацаванне рэальнымі справамі добрых партнёрскіх адносін. Меня радует, что это конкретный результат наших двусторонних связей с Республикой Беларусь. У сваю чаргу Малдова бярэ абавязацельствы па забеспячэнні Беларусі сельскагаспадарчай прадукцыі і высакаякасным насеннем. У адпаведнасці з дамоўленасцю двух прэзідэнтаў да заканчэння года плануецца пастаўку ў Малдову яшчэ 400 беларускіх трактароў. Дмітрый Костін, АТН. У Гомелі цэнтрам занятасці насельніцтва падрыхтавана амаль 1300 прапаноў аб працаўладкавання ў вёскі краіны. Наш уласны карэспандэнт Валерый Сідорчык расказвае. Жыццё і праца на вёсцы. Тыднёвую акцыю пад такой назвай пачалі сёння ў Гомельскім міжрэгіянальным цэнтры занятасці. Падобнае мерапрыемства тут праводзяць упершыню. Мэта яго даць максімальна поўную інфармацыю для жадаючых змяніць гарадскую прапіску на вясковую і дапамагчы з пераездам. В первую очередь, что мы дадим направление, чтобы они туда поехали на собеседование, оплатим командировку, проезд туда и обратно. Значит, если состоится переселение, то окажем значительную материальную помощь, но поставим определенное условие, что этот человек должен отработать не менее года в этом хозяйстве, в этой должности. Для тых, хто самай раніцы завітаў сёння ў цэнтр занятасці, было падрыхтавана амаль 1300 прапаноў аб працаўладкаванні па ўсёй рэспубліцы, што рухае людзьмі, якія хацелі прысвяціць сябе працы на зямлі. Желание уехать, жить именно в деревне, не в городе. Почему? Не знаю, мне просто нравится это в деревне жить. Мне нравится просто красивая местность. Именно я хочу завести хозяйство. Свиньи только, ну, как сказать, хотя бы одну коровку. Просто мне это нравится. Что-то уже устали в городе. Поэтому. В каком смысле? От суеты, от этого всего. Не сакрэт, што 70-80% сённяшніх гараджан выхадцы з вёскі ў першым ці другіх пакаленнях. Няма сумнення, што падобныя думкі ёсць у глыбінях душы многіх, бо далёка не ва ўсіх адаптацыя казалася паспяховай. І хто ведае, якія працэсы могуць рушыцца, калі ўрэшце здзейсніцца задума ўрада па рэфармаванню аграпрамысловага комплексу. Сёння толькі на працягу першай гадзіны пасля пачатку работы цэнтра занятасці за дапамогай або за кансультацыяй звярнулася каля 50 сямей. І хаця гэты факт нельга пакуль лічыць тэндэнцыяй, ён, як мінімум, прымушае задумацца. У Беларусь прыехаў сусветна вядомы саксафаніст Томас Хаберкамп. Музыкант не будзе даваць канцэрты, мэта яго візіту дапамагчы маладым талентам. 4 гады таму нямецкі саксафаніст Томас Хаберкамп выступаў у Мінску і быў ураджаны майстэрствам ігры на саксафоне беларускіх навучэнцаў, калі завітаў у музычнае вучылішча. Тады з'явілася у музыканта думка дапамагчы юным талентам. Мне очень нравится работа с молодежью. Я думаю, что смогу передать свой опыт одаренным молодым людям. Хотя надо отметить, у вас очень высокий уровень музыкального обучения. Сегодня Томас Хаберкамп провел первый майстер-класс для молодых саксофонистов, которые съехались из усей Беларуси. Томас Хаберкамп, он, значит, показывает какой-то прием исполнительский, прием игры на инструменте, и тут же все пробуют, значит, достигают результатов вот уже прямо во время мастер-класса. То есть они уходят отсюда все буквально, получив какую-то информацию для того, чтобы правильно овладеть приемами игры. Вот так он будет работать в течение 4 дней. Хлопцы і дзяўчаты, якім пашчасціла трапіць на майстар-класы да сусветна вядомага саксафаніста, гавораць, што працаваць з ім лёгка і цікава. Выпуск завершаны. Я развітваюся з вами. Добраноч.
У бліжэйшыя суткі тэрыторыя Беларусі будзе знаходзіцца ў полі павышанага атмасфернага ціску. Чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я, пераважна без ападкаў. Вецер паўночна-ўсходні 4,9, на паўднёвым усходзе месцамі парывы да 15-18 метраў у секунду. Тэмпература паветра ўначы мінус 1,6, на поўначы да 9 градусаў марозу, на працягу дня ад 3 до 8 градусаў цяпла. Па Брэсцкай вобласці заўтра пераважна без ападкаў, вецер паўночна-ўсходні 5-10, у дзень месцамі парывы да 15-18 метраў у секунду. Начная тэмпература паветра 0-5, дзённая 3-8 градусаў цяпла. У Брэсце ўначы 0-2, у дзень плюс 4-6, ападкаў не будзе. На Гродзеншчыне заўтра пераменная воблачнасць без ападкаў, вецер паўночны 4,9 метраў у секунду, тэмпература паветра ўначы 2-7 градусаў марозу, у дзень ад 3 до 8 градусаў цяпла. Гродна тут мінус 4,6 уначы і 5-7 градусаў цяпла ў дзень без ападкаў. Па Віцебскай вобласці чакаецца пераменная воблачнасць, ападкаў таксама не будзе, вецер паўночны 4,9 метраў у секунду. Уначы тут мінус 2,7, месцамі да 9 градусаў марозу, на працягу дня 3,8 градусаў цяпла. У Віцебску уначы 5-7 градусаў ніжэй нуля, у дзень плюс 4,6, ападкаў не чакаецца. Магілёўская вобласць, тут воблачна з праясненнямі, ападкаў не будзе, вецер паўночны 5-10, у дзень месцамі парывы да 15-18 метраў у секунду. Тэмпература паветра ўначы мінус 1,6, у дзень ад 3 до 8 градусаў цяпла. У Магілёве начная тэмпература 4-6 градусаў ніжэй нуля, на працягу дня 4-6 градусаў цяпла і таксама без ападкаў. На Гомельшчыне заўтра пераважна без ападкаў, вецер паўночна-ўсходні 5-10, месцамі парывы 15-18 метраў у секунду. Уначы тут 0-5, у дзень паветра прагрэецца да 2-7 градусаў цяпла. У Гомелі уначы мінус 1,3, у дзень плюс 3,5, без істотных ападкаў. Па Мінскай вобласці заўтра будзе воблачнае з праясненнямі надвор'я без ападкаў, паўночна-ўсходні вецер 4,9 метраў у секунду, тэмпература паветра ўначы мінус 1,6, на поўначы вобласці да 9 градусаў марозу, на працягу дня 3-8 градусаў цяпла. Бачнасць на аўтатрасах краіны 6-10 кіламетраў. У наступныя двое сутак чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я, на паўночным усходзе пройдуць невялікія ападкі, вецер паўночна-заходні 4,9 метраў у секунду, тэмпература паветра ўначы 0-5, 27 сакавіка, месцамі да мінус 8, у дзень 5-10 градусаў цяпла. Заўтра ў сталіцы нашай краіны будзе воблачнае з праясненнямі надвор'я без ападкаў, вецер паўночна-ўсходні умераны. Тэмпература паветра ўначы мінус 3-5, на працягу дня 4-6 градусаў цяпла. Атмасферны ціск будзе слаба ўзрастаць. Зараз ён на ўзроўні 750 мм ртутнага слупка. Адносна вільготнасць у дзень каля 50%.